Гэта рацыя дэбаты перад выбарамі ў каардынацыйную раду. Маем апанента, у якіх, спадзяюся, розныя погляды на Беларусь будучыні, на палітыку. Вітаю Максима Денисевича, парамілітарны спіс «Воля». Прывітанне. І Івана Краўцова, спіс «Моладзевы наступ». Всім прывіт. Рацыя. Спадар Максим, вы раней давалі ўжо інтэрв'ю рацыі. Ну, і мы ведаем, што вы калісьці былі ахоўнікам Лукашэнкі, былі афіцэрам у спецназе унутраных войскаў. І калі былі падзеі 20-го года, вас таксама выводзілі на падаўленне гэтых пратэстаў. Слухайце, ну зараз вы вось за мяжой і ва ўкраіне вы былі, і шмат праз што тут прайшлі. Скажыце, калі ласка, чаму мы павінны ўвогуле верыць, што вы не які-небудзь засланы казачок, не агент, там і гэтак далей, з такой-то біяграфіяй? Ну, слухайце, я заўжды быў беларускацэнтрычным, і пагоня была заўжды са мною побач. Пачынаючы ад нараджэння, дзе ў маім пасведчанні аб нараджэнні да цяперашняга часу знаходзіцца пагоня, сканчваючы ось падзеямі 20-го года, дзе маі ўсе жаўнеры, я это кажу ад чыстага сэрца, бо казаць праўду заўжды прыемна і лёгка, прагаласавалі супраць Лукашэнкі. Таксама можна праглядзець маю фотахроніку, так бы мовіць, дзе яшчэ далёка да падзей 20-го года вы можете заўважыць у мяне на бронікам зельцы бел-чырвона-белы сцяг. Спадар Іван, верыце, што спадар Максим, вот такі вот чалавек з такой рэпутацыяй, ну просто ваше ўражанне? Так, абсолютно. И вельми и очень приветствую, что люди, которые даже работают в государственных органах, они переходят на сторону народа. И мне все кажется, что это хороший пример, это хороший признак. Тому нема сумневу. Спадар Іван, хочу спытацца у вас про 20-й год. Тыя самыя падзеі, вы былі актыўным чальцом вось гэтага акружэння Віктара Бабарыкі, ягонай каманды. І сёння некаторыя аналітыкі, у тым ліку аўтарытэтныя, лічаць, што гэта быў такі вось план расейцаў, каб саслабіць Лукашэнку, каб узяць Беларусь пад кантроль, што потым стаў магчымы наступ на Украіну. Ну і што вось Бабарыка стаў такой пешкай, якую потым размянялі, кінулі ў турму, не абаранілі. Ну што вы пра гэта думаеце? Я думаю, что так Россия часткова скарысталась тымі падзеямі, які адбываліся ў Беларусі ў 20-м годзе, але ж гэта не лічу, што нейкі такі план. Так? То бок яны выкарысталі тыя падзеі, якія адбыліся, і яны нават не ведалі, што як бы адбывалася. І вось к нам из расійскіх ЗМІ таксама прыязджалі шмат журналістаў, і ўсе як бы былі вельмі зацікаўлены, ніхто не ведаў, што гэта адбудзецца, не было ніякай падрыхтоўкі, то бок мы не фіксавалі, што нейкія прыязджаюць там кансультанты, легенды, што такое. Але што адбылося, то адбылося. І, канешне, ну, вось гэта паўстанне, рэвалюцыя, не ведаю, як правільна назваць тут, якая назва дакладна будзе, ну, яно неўдалае атрымалася, так? І тут ужо Лукашенко, ён вырашыў, як он вырашыў, ён вырашыў не павялічваць сваю легітымнасць, так, і вырашыў не прыслухоўвацца да жаданняў людзей, на іх не абпірацца. І так Расія гэта таксама выкарыстала, каб ціснуць на яго. Гэта відавочна. Як гладка ў нас праходзіць размова. Спадар Максим, вам не здаецца, што Іван Краўцоў – это такі вось шэры кардынал, засланы агент Пуціна? Ну, на дадзены момант пакуль не здаецца. Але ж я ўсё ж такі паўтаруся, барацьба гэта заўжды цікава. Я за барацьбу. Паглядзім, што будзе далей. Рацыя. Спадар Іван, я не сцвярджаю, што гэта праўда. Вам прыпісваюць словы. Я не знайшоў ніякіх доказаў, што нібыта вы выказваліся пра добраахвотнікаў, якія ваююць ва ўкраіне. Ну, што яшчэ вернемся ў новую Беларусь, паглядзім, што это, магчыма, там будучыя экстрэмісты, і, магчыма, дзе каго будуць судзіць. Хочу спытацца, праўда это ці плёткі? Ну, честно говоря, я не помню, что когда-либо говорил такое, да, то есть, потому что, наверное, отношение вот к тем белорусам, которые как борются по
другую сторону баррикад относительно режима, вот такое отношение к ним как к экстремистам, это может быть только, наверное, вот у действующего, да, режима, действующей власти Беларуси. Я не думаю, что если она изменится, то эта практика будет продолжаться. Я очень надеюсь, что она не будет продолжаться, потому что сейчас, ну, вы знаете, экстремистами становятся даже люди, которые не то что со зброей в Украине змагаются, так, а экстремистами становятся все. Вот сегодня наш список «Молодевый наступ», где, собственно, просто обычная белорусская молодежь, которая делает гражданские проекты, да, занимается образованием, помогает с визами, признали экстремистским формированием, например. Поэтому, ну, что тут говорить? То, что называют экстремизмом Беларуси, общего с экстремизмом на самом деле не имеет. Если граждане Беларуси, они легально находятся на территории Украины, они являются действующими военнослужащими в структуре ВСУ, ну, это их право, да, служить и сражаться. Это их право абсолютно, точно так же, как у нас есть граждане, я это не поддерживаю, но у нас есть граждане белорусского государства, которые участвуют в войне и с российской стороны. К счастью, их гораздо меньше, чем те, кто участвует с украинской стороны, но такие тоже есть. Поэтому мне кажется, что это неадекватная оценка. Гавораць, дарэчы, што і на расійскім баку вось так беларусаў ёсць, на жаль. Спадар Максім, вы спадара Івана ўвогуле лічыце палітычным апанентам? Ну, я кажу, на пачатку складана сказаць, я вось толькі не зразумеў наконт нарматыўна-правовых актаў. Зразумела, людзі, якія ваююць ва ўкраіне, яны ваююць па нарматыўна-правовым актам менавіта гэтай дзяржавы, дзе яны знаходзяцца. А вось у мяне такое пытанне, што датычыцца парамілітарных аб'яднанняў, такіх, напрыклад, як Ліцвіны, Паспалітае рушэнне, бо яны ў першую чаргу з'яўляюцца парамілітарнымі. Як менавіта вось спадар Іван да іх ставіцца? Ну, як я ставлюсь? То есть тут трэба як бы улічваць, што ёсць таксама заканадаўства тых стран, тых краін, на тэрыторыі якіх дзейнічаюць тыя арганізацыі, так? І, канешне, ёсць заканадаўства тых стран, якія дзейнічаюць, на тэрыторыі якіх дзейнічаюць гэтай арганізацыі. І калі заканадаўства парушаецца, то, на жаль, тыя структуры, якія тых краін, дзе ці арганізацыі дзейнічаюць, яны будуць прыпрымаць, так сказаць, меры. То бок, ну, мы, на жаль, Максім, ну, напэўна, не маем права так усталёўваць гэты правілы, не ведаю, Польшы, у Літве. І я разумею, што ёсць як бы інтэнцыя, можа як бы рыхтаваць людзей і так далее, так далее. Але ж, ну, на жаль, так работае сістэма права, што заканадаўства патрэбна саблюдаць. Таму, ну, я тут не ведаю, калі вы працуеце ў рамках закона, то я не бачу, што былі якія-то праблемы. Спадар Іван, так, хочу толькі падкрэсліць, што гэта ўсё ў рамках закона праходзіць, што датычыцца таго ж Паспалітае рушэння. Мне папросту сапраўды баліць гэта тэма, бо я памятаю, як першы раз, калі толькі фармавалася Паспалітае рушэння, прыязджаў у адзін з гарадоў Польшы і бачыў, дзе дзесяткі людзей бегалі ў спартовай форме па лесу з галінамі ў руках. Вось, зараз, вядома, гэта ўсё развіваецца, колькасць павялічваецца, Паспалітае рушэння, плюс у іх ужо ёсць абладнанне. І яшчэ раз падкрэслю, што гэта ўсё робіцца ў соответствии з нарматыўна-правовымі актамі той ці іншай краіны, у залежнасці, дзе яны знаходзяцца. Дзякуй. Спадар Іван, я правільна вас зразумеў па вашых інтанацыях, што вы ў варыянт, што вось гэтыя парамілітарныя арганізацыі калі-небудзь, як сцэнар, маглі б там зайсці ў Беларусь, вызваліць Беларусь, ну, калі так агульнымі словамі гаварыць, каб было вот нейкае сілавое ўздзеянне на рэжым, там все разбегліся, і Беларусь стала свабоднай. Вы верыце ў такі сцэнар ці не? Ну, к сожалению, должен сказать, что не верю. И даже тут вопрос, к сожалению, может, или к счастью, не вопрос веры. Да? Есть, скажем так, мне кажется, объективные факторы, да, то есть достаточно посмотреть на численность, например, да, этих организаций, на численность, например, армии с белорусской стороны и других силовых структур. Достаточно посмотреть на уровень подготовки этих организаций. Более того, мне не очень понятен международный механизм, при котором это может случиться. То есть, ну, вряд ли какие-то люди
не знаю, там, чем вооруженные, как они могут пересечь, например, границу сопредельной территории Польши, да, то есть там без того, то есть их польские пограничники даже не пропустят, да, то есть для этого, но говорят, что ладно, мы там зайдем с территории Украины. Но опять же, что это будет означать? Будет ли это означать, что Украина в этом смысле содействовала, например, проходу, да, этих, например, подразделений? Что это будет означать, какие последствия будут для отношений Беларуси и Украины? Но и, конечно, ну, численность этих, ну, она близко, образование не приближается как бы к какой-то серьезной боевой единице. То есть, да, это, наверное, важный такой, может быть, проект для поднятия морального духа, это, наверное, важный проект для вот реального участия в боевых действиях в структуре ВСУ, но как бы каких-то реальных предпосылок для того, чтобы самостоятельно или даже как-то, не знаю, с помощью освободить Беларусь, но это странно, потому что я не очень понимаю даже механизм, да, как это должно происходить. Потому что, поэтому, конечно, нет, я этот сценарий не воспринимаю всерьез. Таму мы ідём у каардынацыйную раду менавіта блок воля, каб рэалізаваць наш праект, менавіта праект беларускай вызвольнай арміі. Я не буду паўтарацца, праходзіцца па гэтых сухіх пунктах. Я папросту запрашаю, каб усе вывучылі нашу праграму, нават не вывучылі, а папросту азнаёміліся з нашай праграмай, дзе ўсё, мне падаецца, зразумела і чётка прапісана. Што датычыцца заканадаўства, так, гэта вельмі важная рэч. Сапраўды людзі працуюць над гэтым, і наша зараз адна з асноўных мэт – гэта аб'яднаць усе мілітарныя і парамілітарныя аб'яднанні, чым мы зараз, в прынцыпе, займаемся. І, як мы бачым, у сродках масавых інфармацый не толькі сапраўдных беларускіх, а таксама і сродках масавых рэжыму мы можам знайсці інфармацыю пра так званую беларускую вызвольную армію. Гэта сапраўды вельмі моцны інструмент, які можа паскорыць вызваленне Беларусі, які працуе па розным кірункам. Шмат інфармацыі наконт гэтага не магу сказаць, але тое, што зараз развіваецца вельмі цікавы праект, і мы павінны, як блок воля, паўспрыяць яго развіццю, нават гэта наш абавязак, каб мы паўспрыялі гэтаму развіццю, то, в прынцыпе, у нас ёсць вялікі шанец, што у нас, у беларусаў, будзе як мінімум свая армія у выгнанні. Дзякуй. Гаспадар Іван, можа, кароткая рэпліка ад вас. Верыце, што такое магло б быць? Да, ну вот, да, Максим, ну вот вы как бы говорите какие-то слова, да, там армия. Я не военный, да, по образованию, но у меня сразу огромное количество вопросов. Ну, то есть армия, она же должна иметь инфраструктуру. Армия – это техническое обеспечение, это снабжение, это как бы командование, правильно? Это, в конце концов, базы, да, где должны повышать боевую готовность подразделения. То есть это мало того, что это огромные ресурсы, но монополия на этот вид деятельности в государствах, допустим, Европейского Союза, но она принадлежит государству. То есть либо, получается, вы хотите создать подразделение в структуре армии иностранного государства, используя инфраструктуру, да, ну, либо другого варианта нет, потому что сейчас, ну, не начало 20 века, не 19 век, когда в Польше, в Европе, много где, в Беларуси, там у нас был трансформационный период, проходили революции, можно было, да, действительно прийти в деревню, флаг поставить и объявить это, грубо говоря, там какой-то независимой республикой. Но сейчас так это уже не работает. Есть, конечно, вакуумы власти в Африке, наверное, да, там где-то на Ближнем Востоке, где можно создать организацию и сказать, что все, мы теперь здесь главное, мы армия. Но в Европе это просто нереалистично. То есть я не очень понимаю, зачем эти слова вообще называем, проговариваем как армия, потому что ну, не будет армии ну, никак. Глядзіце, я цалкам не згодзін, бо гэта можа выглядаць зусім па-іншаму, не так, як успрымае гаспадар Іван. Напрыклад, прыватна-вайсковая кампанія. Я далей не буду унікаць у падробнасці, але яе менавіта прыватную вайсковую кампанію, як такі інструмент, так бы мовіць, стварыць
Ну, нема ніяких, як мінімум, гэтых праблем. Што датычыцца тых жа паспалітага рушэння, тых жа ліцвінаў і гэтых далей. Людзі зараз не ўваходзяць у склад ні паліцыі, ні ўзброеных сіл той ці іншай краіны. Але самае важнае, што мы бачым, гэтыя людзі развіваюцца. І гэтае развіццё, бо я вельмі шчыльна працую ў гэтай тэме, яно бачна. І пачынаючы ад колькасці, сканчваючы іх забеспячэннем, гэта ўсё, як кажуць, на твар. Таму я лічу, што гэта магчыма рэалізаваць. Як гэта будзе і ў якім гэта выглядзе, канешне, іншае пытанне. Але мы будзем рабіць усё на палітычнай платформе, каб гэты праект менавіта рэалізаваць. Я яшчэ дадам да гэтага, што менавіта мной распрацавана так званая праграма імя Дамініка Гераніма Радзівіла. Гэта праграма для вышэйшых вайсковых і паліцэйскіх устаноў. І гэта таксама павінна як мінімум неяк паўспрыяць для фармавання нашай беларускай вызвольнай арміі. Ну, для меня это все звучит просто как образовательный проект сейчас на тему военной подготовки, вот честно. То есть я иначе... Но опять же, как бы, если это частная военная компания, ну, давайте так и называть, но опять же, здесь, наверное, нету чего-то сверхъестественного. Як прыклад, насамрэч, вельмі шмат такіх прыкладаў, та ж, вось, як я паўтарыў, войскавое изгнанне, так? Чаму нам нельга вось зараз вось яго рэалізаваць? А якіх шмат, прабачце, а якіх шмат прыкладаў войскавого изгнання? Вот зараз, вот сучасна. Не, зараз вядома, бо нема такіх умоў, але справа ў тым, што Беларусь зараз знаходзіцца пад гібриднай акупацыяй, гэта факт. Тое, што яна можа ўступіць у адкрытую фазу, мне падаецца, ну, адсоткаў 60, што гэта так і будзе. І мы да гэтага як мінімум павінны быць падрыхтаваныя. Вось пра гэта гаворка. Не, ну якая акупацыя? Ну, ніводная краіна ў свеце не прызнае, што Беларусь акупавана. Потому что есть критерии оккупации, так? Вы думаете, что Беларусь не находится под гибридной оккупацией? Конечно, не. Ну, яна не знаходится ў оккупацыі. Оккупацыя – гэта конкретно вызначаны тэрмін, так? То бок военная адміністрацыя павінна захапіць грамадзянскія будынкі, уладу і пачаць кіраваць страной. Вызначаць эканамічныя кірункі. Вы зараз кажаце пра прамую акупацыю. Я кажу вам пра гібридную акупацыю. Лукашенко зараз выкарыстоўвае, я вам адказваю. Няма такога тэрміну. Няма такога тэрміну. Вы можете паглядзець. Гэта ўсё паэзія. Няма такого тэрміну. Гэта мы как бы не ведаю, за чым гэта ўсё гібридная акупацыя. То есть усе краіны, яны ў тым меншым як бы ступені залежны ад другіх краін. І ёсць уплыў. Ёсць уплыў як бы культурны, есть негатыўны ўплыў эканамічны і так далее, так далее, так далее. Ну казаць, што любая краіна ў гібриднай акупацыі, я не ведаю, зачем это. Мы не про любую краіну, мы зараз конкретно кажам про Беларусь. Ёсць такі тэрмін гібридная акупацыя, вы можете з ім азнаёміцца. Ну яго ў міжнародным заканадаўстве няма. То бок статус краіны ён не змяняецца. То есть гэта наша меркаванне, што ёсць ціск, што ёсць уплыў. Но такога тэрміну няма. То есть статус такі, што ну, Беларусь не акупавана. А якая, спадар Іван? А як вы лічыце, што не тое, што ў якім статусе Беларусь, у якой сітуацыі знаходзіцца Беларусь, калі гэта не акупацыя, то што? Ну якое? Гэта эканамічная залежнасць. Таму што вось, вось паглядзім на наш баланс, так, знешніх эканамічных адносін. То бок была палітыка 30-30-30, 30 еўразвяз, 30 ў Расею, 30 астатнія. Зараз палавіна ідзе ў Расею. Эканамічная залежнасць. А тое, што зайшлі войскі расійскія ва ўкраіну з нашай тэрыторыі, это што азначае, што беларусы вось добраахвотна прапусцілі? Это такая воля народа? Не, так гэта нічога не азначае. Лишь расійскія войскі былі дагэтуль задоўга, так? Беларусь чалец ОДКБ. То бок расійскія войскі ўжо, можа, там, я не ведаю, не памятаю сколькі, но уже 30 год амаль вучэнне праводзяць, так далее. То, што яны зайшлі з тэрыторыі Беларусі, нават міжнародная супольнасць не кажа, што Беларусь прымае ўдзел у вайне. Нават украінскі парламент не лічыць, што яны знаходзяцца ў стане вайны з Беларусю. Называюць суагрэсарам афіцыйна. Суагрэсар гэта не ў стане вайны. Суагрэсар гэта як бы, ну там, дапамаглі, можа там садзейнічаюць, так? Но гэта не ў стане вайны. Вось што таксама патрэбна разумець. Спадар Іван, ну я гляджу, што вы вось на гэтую вайсковую кампаненту, вайсковы фактар, глядзіце скептычна.
Ну, мне здаецца, што калі адбудзецца сцэнар нападу на Балтыю, напрыклад, з беларускай тэрыторыі, ну тады канфігурацыя можа моцна памяняцца, і вас это другая размова. да, і Это вас другая тады, размова. спадар Іван, Так і пра калі гэта будзеце гаворка, прасіцца што ў мы войска павінны быць вызвольнае, падрыхтаваныя. не возьмуць туды палкоўнікам. Не, ну не будзе. Ну я не лічу, што калі будзе такая заваруха, калі, я спадзяюся, што не будзе, то я Яна не лічу, будзе. што беларускія дабаахвотнікі тут будуць, як бы так казаць, асноўнай сілай ці ну, чымсьці, што даст перавагу даст. Таму што, ну, як бы параўноўваць вось гэтыя адукацыйныя праграмы з, як бы, з НАТО, ну, неяк неёмка, можа быць, или з расійскімі войскамі. Ну, гэта не тот узровень. Чакайце, так вы думаеце, калі так вось станецца, як ось спадар Євген сказаў, краіны НАТО не будуць зацікаўлены ў стварэнні беларускай тож вызвольнай арміі? Ці як? Ці яны не будуць зацікаўлены ў тых добраахвотніках, якія зараз змагаюцца за Украіну, у тых людзях, якія зараз рыхтуюцца, я падкрэсліваю, у соответствии з нарматыўна-правымі актамі той ці іншай краіны? Вы думаеце, яны не будуць у гэтым зацікаўлены, каб развіваць гэты праект? А у якой ступені зацікаўлены? Ну, то бок, можа, тым людзям, якія прайшлі вось гэта адукацыйныя праграмы, ну, ім прапануюць, можа, прыяднацца до вось заўнерамі да польскай арміі, я не ведаю. Ну, то бок, можа быць такі інтарэс. Але ж гэта вельмі гіпатэтычны сцэнарый увогуле, да? Можа, так касмічны да мяне. То бок, я лічу ўсё роўна, што вось гэты шанец так наўпростага супрацьстаяння як бы НАТО і Расіі, ён усё-такі яшчэ не такі вялікі, так? То і мы бачым, што і краіны Еўразвязу, і амерыканцы, і НАТО, яны прымаюць як бы шмат мер, каб пазбегнуць гэтага, так? То бок гэта вельмі гіпатэтычны сцэнар, так? І інтарэс, ну які інтарэс? Ну так, ну прапануюць прыяднацца да польскіх войск заўнерамі. Вось будзе інтарэс такі. Мне падаецца, будзе інтарэс большы, як зараз інтарэс ва ўкраіне, і ўсё ж такі будзе дазвол на фармаванне менавіта нашага войска, беларуска вызвольна. Не ведаю, як гэта будзе называцца, але мы, яшчэ раз паўтаруся, павінны создаць усе ўмовы, каб было месца, дзе мы усе аб'ядналіся, былыя добраахвотнікі, парамілітарнае аб'яднанне і выступілі адзінай сілай супраць цяперашняга суагрэсара. Спадар Іван, ну я бачу, вы не верыце, вы скептычна ставіцеся да сцэнара там вайсковага вызвалення Беларусі парамілітарнымі арганізацыяй, там вызвольным войскам. А за якім сцэнаром тады у Беларусь могуць прыйсці перамены? Самы рэалістычны, на вашу думку. Што на мой конт самы рэалістычны сцэнар гэта перамовы паміж странамі захаду і Лукашенка ці прадстаўнікамі улады Лукашенка. І гэтыя перамовы яны сталі нашмат меней верагоднымі за вайны, якая пачалася ў краіне, але ж гэтая вайна таксама не будзе дліцца бясконца. І я ўпэўнены, што калі па вайне в Украіне будзе шукацца нейкая канфігурацыя, я не ведаю, ці гэта прыпыненне вагню, так, ці гэта можа якісь там вывад войск, я не ведаю. Гэта вельмі залежыць ад сітуацыі на фронте, так? То я ўпэўнены, што беларускія ўлады будуць шукаць у гэтым працэсе таксама магчымасці для зняцця санкцыяў, таму што і ў краіне, якой будзе патрэбна эканамічнае адраджэнне, будзе таксама выгадна, так? І амерыканцаў прасіць, каб узнавіць трансгранічны абмен паміж Беларусю, каб узнавіць часткова, можа, і тарговлю, так? То будзе вось такі момант, когда напэўна, беларускія ўлады будуць шукаць. І тут вельмі важліва, каб мы этот момант таксама не праглядзелі. Таму можа стацца так, што часткова санкцыі знімуць, але ж беларускае грамадства нічога ад этого не атрымае, так? І палітвязні будуць сидзець. Ужо былы такі прэцэдэнт, калі вось збожжа украінскае не ведалі, як вывозіць з краіны, так? То вось ОАН і амерыканцы гэта прасоўвалі, яны прапанавалі часткова зняць санкцыі, так? І каб мы не апынуліся ў такой сітуацыі,
калі санкцыі будуць зняты, але ж унутры краіны нічога не зменіцца. І гэта, на жаль, такі выклік вельмі сур'ёзны для ўсіх, так скажем, дэмакратычных актывістаў, так, каб гэта не адбылося. То бок, гэта самы рэалістычны сцэнарый, што будзе некія перамовы, дамова не зараз, але ж, можа, там праз некалькі год пачнецца нейкі вырушняк у гэтым напрамку. Гэта пры умове, што не будзе эскалацыі вось такой рэгіянальнай, вось гэтых сцэнароў, калі там, не ведаю, там Сувалскі карыдор, штосьці яшчэ, такія. Але ж я не лічу іх зараз вельмі рэалістычнымі. Спадар Максім, а чым кепска? Перамовы, вы ўжо будзеце ў паважаным веку, з кіём, прыйдзеце за гэты стол перамоваў з рэжымам дамаўляцца. Верыце, што такое можа быць? Не, хутчэй за ўсё, я нават не дажыву да гэтых перамоў. Вось пры ўсёй павагі гэты сцэнар для мяне ён з'яўляецца больш фантастычны, чым менавіта нават прамы супраціў, так бы мовіць. Вы павінны зразумець адну рэч, што людзі, якія зараз ваююць, людзі, нават не тыя, якія ваююць, людзі папросту якія знаходзяцца за мяжой, яны ні ў якім разе ўжо не даруюць рэжыму тое, што ён зрабіў. Санкцыі, перамовы, яны давялі на дадзены момант да аднаго. З паляўнічых і рыбакоў робяць баявых снайпероў. Мінімум раз у квартал фармуецца па аднаму, па два, па тры спецпадроздзіла ўнутраных войск. Напрыклад, такія як «Смерч» і «Честь», так званыя, яны ўвогуле з ветэранаў спецпадроздзілаў. Такія, напрыклад, як «Тайфун», які знаходзіцца ў аколіцы ў другой спецыяльнай міліцэйскай брыгадзе, ён увогуле там напалову складаецца з вагнероў. Тое, пра што мы кажам, мы толькі бачым, што палітвязней становіцца больш, фармуюцца новыя падроздзелы, большы заробак у афіцэраў, якія зараз знаходзяцца ў сілавым блоку Беларусі, павышаецца, розныя льготы і гэтак далей. Вось да чаго гэта ўсё вядзе. Ніякіх перамоў з рэжымам не будзе. І мне падаецца, я заўжды кажу 80%, а тут я перакананы, што 100%. Таму мне вельмі цяжка гэта ўявіць. Шановная публіка, калі ласка, напішыце ў каментарах, за каго б вы аддалі свой голас там на выбарах у каардынацыйную раду, а можа быць, за каго бы увогуле паклалі сваю галаву з нашых сённяшніх апанентаў. Спадар Іван, я ніколі не бачыў інфармацыі, як вы акрэсліце сваю палітычную арыентацыю. Хто вы, левы, правы, там цэнтрыст, з боку прыпёку, проста каб мы разумелі. Я, можна так казаць, цэнтрыст больш, так, але ж у эканамічным сэнсе больш ліберал, то бок гэта правы, так, а ў грамадскім сэнсе больш левы, то бок вось. Таму што, на жаль, гэта як бы стороны, так, правы-левы, яны не заўсёды працуюць, яны па-рознаму працуюць у эканамічным сэнсе, у сацыяльным сэнсе, то бок гэта зараз камбінацыі. Можна так сказаць, што... Спадар Максім? Я адкажу коротка і лаканічна. Хутчэй за ўсё, я ліберал, але ў ісконным яго выглядзе. Ліберал, пра якого пісаў той жа Бенджамін Констант, менавіта ліберал 19 стагоддзя. Каго вы мне на эфір пазвалі? Адной палітычнай арыентацыі амаль людзі. Ворагі павінныя былі быць трасам. Як адной? Я таксама не пагаджуся, што адной... Я не соглашусь тоже. Мне кажется, что Максим, при всем уважении, то, что вы рассказываете про освободительную армию, да, это такие немножко реконструкторские игры. И вы, мне кажется, неспроста тоже говорите, что либерал 19 века. То есть мне кажется, что все это история про формирование национальных государств в Европе образца 19 века, да, когда не было еще там сетевых обществ, когда не было демократии всеобщей в том виде, даже, слушайте, не было всеобщего избирательного права, да, о чем мы говорим. И мне кажется, что сравнивать просто Европу конца 19 века с Европой начала 21-го, очень сложно. Очень сильно много изменилось. Изменилась международная система, изменилось то, как работает экономика. Классы общества разрушилось, да, у нас нету теперь четкого деления на рабочих, индустриалов. То есть это просто какой-то совершенно другой мир. А вы, мне кажется, пытаетесь взять эти лекала, которые работали тогда, в конце 19 века, и применить их как-то не глядя на обстоятельства, на то, что происходит сейчас. Не, я кажу, что былі спецназаўцам, офіцерам,
значится, ну, там, правда, у этом спецназе Лукашенки, а стали тут реконструктором за межой всего. Это так? Рэканструкторам, ну, рэканструкторам. Так. Менавіта па словах Івана гэта менавіта так і гучыць. Вы ведаеце, у нашы часы слова губляе усялякі сэнс. Я чаму сказаў ліберал у класічным выглядзе, бо оно такое і па сутнасці выглядае. Левакі, левыя фашысты, я бы іх так назваў нават, прывязваюць па сутнасці палку да асла і крычаць, што гэта абрус. Вось. І самае галоўнае, што яны хочуць усунуць у лібералізм, гэта сацыялізм. А наколькі я ведаю, лібералізм без капіталізма не можа існаваць. У той момант, калі капіталізм можа існаваць без лібералізма. Таму я папросту за чоткасць у гэтым, ось менавіта у гэтай гаворцы, і таксама за, літаральна кажучы, прынцыпы, якія будуюцца. У мяне ёсць чоткая пазіцыя, што я ведаю, што, напрыклад, зараз еўрапейская цывілізацыя, яна сапраўды знішчаецца менавіта вось гэтымі левакамі. Мы зараз, калі прааналізуем і пойдзем да сухой статыстыкі, убачым, што у той жа Германіі так абароты набіраюць такія, так бы мовіць, правацэнтрычныя, так, аб'яднанне, я б сказаў, партыя, калі быць дакладным. І яны на дадзены момант, не ведаю сапраўды на дадзены момант, але ў 23-м годзе я дакладна памятаю, што на 10% падтрымка вось гэтай вось правай партыі Германіі на 10% была вышэй, чым у того ж Олафа Шольца, які прадстаўляў сацыял-дэмакрат. І я лічу, на мой суб'ектыўны погляд, што гэта менавіта праца тых самых вось левакоў. Таму я б таксама, спадар Евген, не путаў класічны лібералізм вось ад гэтага, які прадстаўляе, мне падаецца, спадар Іван. Ось у нас выходзіў ужо эфір, значыцца, з Тацянай Мартынавай і Сергеем Верамеенкам. І ведаеце, там вельмі стаяў такі вельмі сур'ёзны крык і эмоцыі, калі завялі размову пра развал Расіі. Ці хочаце развалу Расіі? То мне просто вот цікава зараз пытацца, да? Вот украінцы это абмяркоўваюць у сваіх медыях. Спадар Іван, што вы думаеце? Вы будзеце радавацца, калі Расія распадзецца на розныя суб'екты? Не, я не буду радоваться. То бок, мне кажется, люди, якія агітуюць за это, яны плохо разумеюць наступствы, так? То бок, канешне, такі сцэнарый мажлівы, яго як бы абмяркоўваць ужо колькі год запар. То бок, калі Саюз распаўся, так, то бок абмяркоўвалі, што Расія можа распасться. І былі статычцы, гэта лагічна, так. Але ж будзе горш, так я скажу. То бок, мэта так бы стратэгічная, гэта каб бы у Расіі таксама адбыліся перамены у лепшую сторону. Ці магчыма ли это, ці нет, гэта другое пытанне. То бок, сацыяльны профіль вельмі адрозніваецца ў Беларусі. То бок, і людзі другія, і каштоўнасці другія, але ж гэта можна працаваць. І мэту патрэбна іменно так ставіць. Каб бы з гэтай сітуацыі працаваць, а не знішчаць, таму што, ну, будзе хаос, вось, і гэта дрэнна паўплывае на весь рэгіён. І Беларусь, на жаль, ну, не атрымаецца так, што мы вось ад гэтага так адгародзімся сцяной, да, і будзем сидзець, і вось там вот не весь што, а мы, у нас ўсё добра. Гэта будзе на нас пастаянна пералівацца, так, таму што ўжо Польша адгарадзілась, яны вось за гэці 20 год у еўразвязе, яны ўжо гэта вось плот і ўжо буквально, да, пабудавалі. То бок, а мы заўсёды будзем такім вось, как бы даганяючымі, так? То гэта будзе дрэнна для Беларусі. Это будзе дрэнна для Беларусі, потому што і крымінал, і ўсё. То бок, некі тактычны момант можа быць хорошо, некі тактычны, но стратэгічна гэта дрэнна. Спадар Максім, ну які спадар Іван хітрэц такую падказаў ідэю, што вы думаеце, каб на мяжы з Расіяй, вось на беларуска-расейскай мяжы, паставіць таўсценны плот, вельмі высокі, з байніцамі, туды аўтаматчыкаў, і парабіць такія брамы, значыцца, для транзіта. Што вы думаеце пра гэтую ідэю? Ну, слухайце, мне падаецца, што гэта эканамічна вельмі цяжка арганізаваць, як вы сказалі, паставіць плот з байніцамі
на ўсёй мяжы з Расіяй. Вось, але ўсё ж такі я б у першую чаргу размаўляў пра Беларусь. Так, вядома, калі у Расіі будуць праблемы, то хутчэй за ўсё гэта паўспрыяе нашаму развіццю. Так, мы будзем займацца тады асноўнымі рэчамі, гэта фармавання нашай арміі. Вось, бо я ўсё ж такі ў такіх пытаннях адштурхоўваюся ад Ізраіля, не толькі што там шмат людзей, якія жылі ў Беларусі, якія нарадзіліся ў Беларусі, але справа ў тым, што шмат людзей кажа, што ўсе нашыя праблемы, менавіта праблемы Беларусі, гэта з-за таго, што пад бокам знаходзіцца расійская імперыя. Я цалкам не згодзін, уся наша праблема ў саміх беларусах. Мы павінны ўсе згуртавацца, збудаваць нацыянальна, я падкрэсліваю, нацыянальна арыентаванае войска, боездатнае, не такое, якое зараз знаходзіцца ў Беларусі, адрадзіць усе свае каштоўнасці, беларускую мову, так, павярнуць сцяг, займацца адукацыяй, што вельмі важна беларусаў як нацыі, і папросту гуртавацца і змагацца за першую чаргу беларускую ідэю. Таму я б усё ж такі рабіў акцэнт менавіта на Беларусі, а не на России. Ну, к сожалению, ну вот я вот слушал, честно говоря, Максим, вот у меня вот одна ассоциация, да, белорусская военно-патриотическая хунта, да, вот то, что вы описываете. То бок армія, нацыянальна арыентированная. Цалкам не згодзін, гаспадар. Я папросту кажу рэчы, у якіх я разбираюсь. Ну, я за белорусскую идею. Но осталось еще сказать, что будем очищать Беларусь для белорусов. От всего... Не, глядзіце, што датычыцца, мы можам зараз падысці да моўнага пытання і гэтак далей. Я яшчэ раз падкрэслю, што мяне натхняе вось тая сітуацыя, якая складалася ў такой дзяржаве, як Ізраіль, дзе кругом мракабесія, дзе па сутнасці маленькая вось гэтая частка зямлі змагаецца. Гэта за кошт чаго? За кошт таго, што яны узрадзілі мову, наколькі не былы, то гэта Бен Егуда памог. Там увогуле фенаменальны выпадак. З Лужкоў Віцебскай вобласці, все наши людзі. Так, яны полностью з нуля зрабілі з мёртвай мовы дзяржаўную. Гэта першае. Па-другое, яны полностью укамплектавалі армію, яны зрабілі боездольную армію, якая зараз захищае, ахоўвае ізраільцян вось ад гэтага ўсяго мракабесія, ад гэтай навалы. І я не кажу пра вайсковую хунту ні ў якім разе. Я кажу пра тое, што ў нас павінна быць боездольнае войска. І гэта наш абавязак, бо ў нас пад бокам знаходзіцца краіна, у якой ёсць імперскія амбіцыі. Вось што я хочу падкрэсліць. Рацыя. Спадарства, подписывайтесь, калі ласка, на наш канал, на нашу пляцоўку, дапамагайце. Таму што спецслужбы атакуюць, расшарку матэрыялаў значыцца нейкім чынам нам абмяжоўваюць, нам патрэбныя каментары. Праглядайце, значыцца, нашае відэа до конца. Ну, атрымаеце, можа быць, індульгенцыю трапіць у рай. І калі ласка, напішыце з нашых вось апанентаў, хто вам больш сімпатычны, у каментарах. Спадар Максим, я правильно разумею, што Беларусь будучага, беларуская мова адзіная дзяржаўная, што вы эту ідэю падтрымліваеце? Так, безумоўна, я падтрымліваю гэту ідэю, што у Беларусі павінна быць адна дзяржаўная мова, менавіта беларуская. Што датычыцца мовы бытавых стасункаў, то яна можа быць любая, расейская, ангельская. Я нават не ведаю, можа спадар Іван будзе здзіўлены. Я нават так скажу, што люблю расійскую мову. Я шмат літаратуры прачытаў па-расейску, вельмі люблю таго ж Булгакова, так, Лермонтова. Але я ўсё ж такі за тое, каб адрадзіць нашу беларускую дзяржаўнасць. Калі ў нас будзе две дзяржаўныя мовы, то гэта будзе з'яўляцца, я лічу, беларуса забойства. Вось, ніяк інакш. Таму я ўсё ж такі выступаю за адну дзяржаўную мову. Яна павінна быць беларускай. Спадар Іван, от пра мову. Вы ж працавалі на гадзіннікавым заводзе «Луч», вы былі намеснікам дырэктара завода. 30 год вам не было, і такая шышка. Ну, як вы вось глядзіце, каб, значыцца, завод «Луч» перайменаваць у «Прамень», беларуская мова адзіная дзяржаўная? Што вы думаеце пра гэта?
Не, ўпрамень не трэба, таму што бренд вядомы менавіта як луч. Но але ж ну тут я вось што магу сказаць, што вот датычна мовы стасункаў вот, на 100% падтрымліваю Максіма, то бок патрэбна разнастайнасць. Так? Калі мы кажам пра дзяржаўную мову, так? Ну гэта ж больш пра заканадаўства. То бок людзі як бы людям павінна быць комфортна, так? То бок мы должны зрабіць такую сістэму, калі людям будзе комфортна ўжываць беларускую мову. І гэта нармальна, што ў дзяржавы ёсць свая дзяржаўная мова, так? Але ж не трэбна гэта так рабіць, што вось мы прыйдзем і з заўтра ўсё у нас на беларуску. Ну то бок мы да гэтага можа прыйдзем, так? Але ж гэта павінна культываваць. Ну так. Таму што мы вот ось дзяржаўная мова, гэта ж мова дзяржаўных дакументаў, так, ну. І ну зараз, ну, наверное, мы не ў тым стане яшчэ, так, калі там ось на заўтра гэта ўсё надо абрубіць і ўсё. Але ж паступова можна да гэтага прыйсці, я ж не кажу. Вось. Але ж мова стасункаў, ну, англійскі патрэбна развіваць, таму што ось пасмотрець, ну, у Галяндыі, ось там амаль 90% валодання, так, англійскай мовы. І гэта нас інтэгруе, гэта нас будзе канкурэнтная як бы перавага. Ось, каб мы зналі ангельскую, таксама і так же добра, як і расійскую. Гэта будзе вельмі карысна, таму патрэбна гэта развіваць таксама. Ну а гэта ж больш пытанне да агульнай адукацыі. І на мою думку, і вось як бы прасоўванне беларускай мовы, яно таксама звязана з вось гэтай якасцю адукацыі вось і ў школе, і ў універсітэце, таму што ну то як вось і пра гісторыю нашай страны расказваюць, ну гэта должно прывабліваць, так, гэта должно быць модным, і гэта так, ну людзі павінны гэтым ганарыцца, а не глядзець на гэта, назовем гэта через такую прызму, што вось там я не ведаю, там маленькая страна. Але ж можа так кантраверзіўна скажу, мы прайшлі путь неблагі, таму што я памятаю тут з 90-х людзі захапляліся, казалі, вось там у Расіі, там вось у них там добра і так далее. Ну зараз беларусы так не кажуць. Зараз беларусы, яны адчуваюць, што беларусы. Я памятаю, калі я быў малы хлопец, то некія ехалі на вакацыі за мяжу і казалі, што так, мы з Расіі. Зараз ніхто так не кажа. То бок гэта працуе даже ў умовах таго, якую палітыку правы Лукашенка. То ідэнтычнасць, яна фармуецца, і это патрыятычная ідэнтычнасць. То бок не так усё кепска. Людзі ў каментарах сярэднестатыстычныя з Беларусі спытаюцца: ага, лезеце ў палітыку, што ты зрабіў і што ты прапаноўваеш зрабіць? Што мы прапаноўваем зрабіць, я ўжо, в прынцыпе, з самага пачатку сказаў, гэта можна прачытаць у нашай праграме, менавіта блока воля. Што датычыцца мяне як асабістасці, я таксама падкрэсліў, што ў мяне ёсць свая навучальна-адукацыйная праграма, якую я хачу рэалізаваць. Ось, таму ўсё ж такі асноўны акцэнт я буду рабіць на гэта. Не на вайсковай хунце, так, як сказаў спадар Іван. Ось, бо калі спадар Іван будзе чуваць, што там я неяк павязаны з вайсковай хунтай, ён можа мне патэлефанаваць, сказаць, ты нешта не тое робіш, і я зразумею, не буду гэтым займацца, я абяцаю. Зараз магу. Даю слово афіцэра. Ось. Таму я супраць вайсковай хунты, але што датычыцца, шмат хто кажа яшчэ, вось афіцэры ідуць палітыку. Я глыбока перакананы, што усе самыя таленавітыя палітыкі, яны так ці інакш былі павязаны з арміяй. Менавіта для мяне гэта спадар Чэрчыль той жа, Напалеон Бонапарт. Вось, таму неяк так. Дзякую. Спадар Іван, ну у вас дакладна могуць спытацца: а от што вы зрабілі? Вы ўжо ў палітыцы з 20-го года, значыцца, па-буйному. Ну і што вы зрабілі канкрэтна, пералічыце? Я тут скажу, правда, немножко в сторону, а потом отвечу. И даже вот защиту Максима, может быть, немного. Я не думаю, что даже то, что происходит сейчас вот за границей, это справедливо называть вот прям белорусской политикой. Да? Потому что политика вот в таком строгом смысле слова, ну, это когда она потом превращается, там, не знаю, в законы, или реально люди начинают жить, да, на основе этих решений. Да. В этом смысле мы не совсем
политики, мы активисты. И большая часть проектов, которыми мы занимаемся за рубежом, это гражданские проекты. Да? Большая часть из нас, даже те люди, которые вот там называют себя политиками, они на самом деле занимаются гражданским активизмом. Они делают или дипломатией. Да? Но дипломатия – это не политика. Да? Приехать, поздороваться за руку, там, не знаю, с Боррелем или с кем-то еще – это как бы узкая часть политической работы. МИД – это только одно из министерств. Разумею, да, куда вы хилите. Вот. И поэтому тут тоже, и когда мы говорим, вот какие результаты в политике, я так скажу, что политика была у нас в 2020 году, где-то вот с мая по конец августа была политика. Потому что мы участвовали в политическом процессе выборы президента, были реальные альтернативы, и у этих альтернатив были, скажем так, политические возможности и ресурсы. Они были разные, да, там, потому что с одной стороны был ОМОН, да, там и армия, с другой стороны были люди, там тысячи людей, которые выходили. Но это было хотя бы сопоставимое что-то, да. Сейчас об этой сопоставимости сложно говорить. И поэтому тоже я бы не накладывал такие ожидания там на Максима, да, на меня точно можно не накладывать, потому что, как я говорю, политика закончилась в сентябре 2020 года, потом началась дипломатия, вот, а теперь дипломатия все больше и больше превращается в гражданский активизм. Но это тоже хорошо. И я рад, что там вот Максим идет в Координационный совет, потому что Координационный совет – это такая единственная площадка, которая вообще есть у активистов за рубежом, где они могут обсудить насущные вопросы актуальные и скоординироваться. Что касается результатов, все-таки да, если говорим про какую-то политику, то основной, конечно, результат до сих пор и, к сожалению, не очень удачный, это то, как мы организовали кампанию 2020 года, потому что это не только кампания Виктора Бабарика, но и кампания Светланы Тихановской и трио Маши и Вероники, которая была сделана на базе кампании, которая была подготовлена для Виктора Бабарика. И это, наверное, пока, к сожалению, самый главный результат, но который не привел к тому, что мы ожидали. То, что сохранился Координационный совет в этом виде, в котором он сейчас есть, и он не развалился, в принципе, это тоже отчасти моя заслуга, тех людей, которые его делал. Полезность этой организации для белорусов относительная. Эта организация прежде всего нужна нам самим, активистам, для самоорганизации. Но как раз те активисты, которые уже входят в Координационный совет, и их проекты, и их организации, вот они могут принести реальную пользу. И суть Координационного совета – это увеличить эффективность этих проектов. А Координационный совет сам, он не реализует проекты. Поэтому, да, здесь надо тоже, мне кажется, правильно строить ожидания от каких-то вот таких, не знаю, проектов, как это назвать, или инициатив. Спадар Іван, ну што я магу сказаць? Шчыры дзякуй вам за шчырасць, што не вешаеце локшыну на вушы. Я думаю, што это вельмі важная рэч, стаўлю лайк. Спадар Іван, калі ажыццявіцца сцэнар пераменаў у Беларусі все-таки, так? Нейкім чынам, неважна. Ну і такім чынам, што все, значыцца, дэмакратыя будзе ўсталёўвацца. Што вы думаеце пад люстрацыю? Каб все гэтыя карныя ведомствы Лукашэнкі, КДБ, все вось гэтыя спецназы, гэтыя падраздзяленні, все людзі, у каго там рукі па локаць у крыві, а вельмі многіх замазалі, каб разглядзець іх з лупай і прыняць такія вычарпальныя меры, што мама дарагая. Што вы думаеце пра гэта? Я против массовой люстрации. Да, я против вот таких мер под копирку, под линейку. Я не считаю, что это приводит к каким-то положительным результатам в обществе. У нас общество расколото, его надо склеить. Да и в целом, я бы сказал, что с точки зрения там даже права, если мы говорим о каких-то вопиющих случаях, они все равно должны рассматриваться в обычном порядке через суд. Да, безусловно, у нас есть, скажем так, наверное, люди в стране на очень верхних позициях, которые ответственны за те, допустим, действия, которые силовые спецслужбы предпринимали в 2020 году, которые калечили людей. Но это все должно рассматриваться индивидуально. Это не должен быть какой-то процесс, скажем так, чистки или что-то такого. Я не считаю, что тем более гражданские работники государственных учреждений
они должны вообще как-то под такой механизм попадать. Есть судебная система, есть законодательство. Как только суды начнут работать нормально, то все, кто нарушал законодательство, по этим вопросам могут быть рассмотрены. Но массовой иллюстрации я против этого механизма. А что означает массовое, что вы маете на увазі? Что всех под Ну, копирку знаете, вот как один до одного? создают специальные, например, органы следствия, какой-то там, не знаю, трибунал, да, там, опять же, специальные, например, процедурные, да, там, нормативные акты, то есть не по процессуальному кодексу, а какой-то другой отдельный, да, придумывают, чтобы, ну, особый, в общем, особый порядок. Да, вот я против особого порядка, я за то, чтобы порядок был установленный, и я уверен, что при работающей судебной системы в установленном порядке можно разобраться со всеми фактами, которые произошли, в том числе и в 2020 году, и не только в 2020 году. Можна я тоді одразу задам питання сподару Івану, що дотичиться ілюстрації. Глядзіце, як ви увогуле глядзіце на тое, каб у цяперашні час создаць закон люстрацыі, так, і у будучыні уже у будучай Беларусі яго менавіта рэалізаваць, бо мы ведаем, ёсць такія гістарычныя прыклады, напрыклад, у той жа Чэхаславакіі. Як вы менавіта глядзіце на созданне гэтага закона? Бо зразумела, што гэтым усім павінен займацца Канстытуцыйны суд, як мінімум гэта было ў Польшы. Але ж вось пытанне, што датычыцца закона. Ну, я так адкажу, што можа гэта таксама сюрпрыз, але ж у Коордынацыйнай радзе з дапамогай экспертаў яшчэ ў 2021 году у пачатку была распрацавана так называемая канцэпцыя восстановления законнасці. Яна так. І там ёсць як бы прапісаны механізмы, якія як бы з апорай на дзейнічае заканадательства. Яна есть на веб-сайце Коордынацыйнай рады. Вельмі добры дакумент. Вось. Але ж я папярэдне адказаў уже, што я супраць гэтага механізму, то бок я не бачу неабходнасці зараз распрацоўваць нейкія вось дакументы такого ж кшталту. Ну, давайте прорекламуем тады, каб это, значится, майоры, лейтенанты. Там давайте, зайдите на сайт Коордынацыйнай рады, як што галасаваць, спадара Івана падтрымайце, бо ён масавую ілюстрацыю не падтрымлівае. Спадар Максім, ну, у мяне да вас пытанне. Што рабіць з вашымі, значыцца, былымі калегамі, так, якія сёння там служаць рэжыму, ну, такім вось ключавым ведомствам вось гэтым карным. Рабіць з імі як са штазе, каб все, пенсіі это вот міліцэйскія, вайсковыя, пазабіраць маёмасць, якую дзяржава выдала пад 3% крэдыт, пазабіраць. Што вы пра это думаеце? Ну і, канешне, разгледзець з мікраскопам кожнага, і калі былі злачынствы па поўнай праграме, але не больш за 100 год тэрміны даваць. Што вы думаеце пра гэта? Мне падаецца, што гэта фізічна будзе зрабіць немагчыма, бо я бачу гэта так, што будуць знішчаны ўсе паперы, будуць знішчаны ўсе доказы, калі пачнецца вось гэта вось фаза. Не ведаю, адчыненая она, не адчыненая будзе, але вельмі складана будзе займацца менавіта гэтым працэсам. Я лічу, што кожную справу трэба разглядаць індывідуальна. Калі ты павязаны са злачынным рэжымам, ты павінен несці адказнасць. Не ў залежнасці, якую ты пасаду займаў, ось, але люстрацыя павінна быць, і як бы оно не гучала, эта люстрацыя павінна быць жорсткай. Каб людзі разумелі, каб у людзей быў свой гістарычны досвед. Звярніце ўвагу, калі ласка, на выбары ў Коордынацыйную раду. Я вось толькі не ведаю. Шмат інфармацыі, што вось небяспечна галасаваць на гэтых выбарах, што гэтыя вынікі могуць кудысьці патрапіць. Вы маглі б, скажыце, калі ласка, перад патэнцыйнымі выбаршчыкамі гарантаваць, што все, вот это галасаваць на выбарах у КР, это бяспечная справа, спадар Іван? Так, я могу пракаментаваць гэта. На жаль, асноўная рызыка знаходзіцца на прыладах тых, хто галасуе. То бок, з пункту гледжання самой сістэмы, яна будзе безапаснай. То бок, мы не захоўваем нейкія даныя, так, там будзе, як бы, так, гэты старонні сервіс, які будзе там аналізаваць пашпарты, і ён адразу удаляе гэту інфармацыю, і на платформу Павла Лібера ніякіх персанальных даных не паступае. Так, паступае толькі такі вось адказ ад платформы, я не ведаю, там, ну, якая там, можа, амерыканская или брытанская, не ведаю, можа, нямецкая, ну, які-то сервіс, так, то бок, камерцыйны.
Ён глядзіць пашпарт, ён верыфікуе і ён адказвае, што так, такі чалавек верыфікант. То бок ніякіх даных не захоўваецца. Але ж асноўная рызыка гэта на прыладах. То бок калі вы не выдаліце прыладу, так, калі вы штось у вас застаецца, можа скриншот или што яшчэ, можа які след, што вы уваходзілі, гэта гісторыя можа, то гэта асноўная рызыка. І на жаль, гэта знаходзіцца на прыладах людзей, і мы не можам гэта кантраляваць, так? То бок у гэтым сэнсе немагчыма так вось гарантаваць бяспеку. Таму гэта ўсё вельмі індывідуальна, калі вы ўпэўнены, што вы ведаеце, як карыстацца вось мабільнымі тэлефонамі, калі вы ўпэўнены, што вы можаце выдаліць канчаткова і не будзе ніякіх слядоў, то гэта будзе безапасна. Калі не, то можа быць рызыкоўна, вельмі рызыкоўна. Спадар Максім, вы гатовыя гарантаваць, што Павел Лібер не генерал ГРУ і все бяспечна галасаваць на выбарах у КР? Слухайце, я не магу гэтага гарантаваць, я не магу на сябе браць гэту адказнасць менавіта за тых людзей, якія будуць галасаваць, бо вось адносна нядаўна мне яшчэ паступіла інфармацыя, як гэта будзе выглядаць. І насамрэч гэта вельмі складаная справа, каб літаральна кажучы проста прагаласаваць. Калі я не памыляюсь, там трэба прайсці 12 пунктаў верыфікацыі, і мне падаецца, штурхоўваючыся ад гэтага, людзей будзе ў некалькі разоў менш. Я маю на ўвазе выбаршчыкаў. І таму яшчэ раз паўтаруся, што датычыцца гарантыі, то не, я не возьму на сябе такую адказнасць, што вось галасуйце ўсе, гэта будзе бяспечна. Бо яшчэ раз паўтаруся, я пакуль не ўваходжу ў коардынацыйную раду, я не маю нават кантакта гэтага Лібера, я не вельмі ўяўляю, што ён на 100% сябе як чалавек уяўляе, так? Таму не складана адказаць на гэта пытанне, але ж усё ж такі не магу ўзяць на сябе такую адказнасць і сказаць, што ўсё будзе бяспечна. Шаноўныя сябры, мне здаецца, нашым гасцям, нашым, так, у тэхнічным сэнсе канкурэнтам на выбарах перад этой праграмай налілі нейкай сывараткі праўды. Рабіце высновы самыя, я шчыра дзякую вам за ўдзел. Спадар Іван, спадар Максім, жыве Беларусь? Жыве вечна. Жыве вечна. Дзякую вам.